Добрый дзень, урок 8, правапіс падоўжаных зычных, правапіс літар і, й, а таксама правапіс спалучэнняў зычных. Пачнем нашу працу з правапіса падоўжаных зычных і пачнём з такога моманта, што зычныя гукі з, ся, дзя, ц, ля, ня, ж, ш, ч у пазіцыі паміж галоснымі могуць вымаўляцца падоўжана. Фонетычнае падаўжэнне на пісьме перадаецца падваеннем адпаведных літар. Напрыклад, рыззё, калоссе, вецце, прыволле, сумленне і гэтак далей. Я лічу, вы ведаеце, што падоўжанае «дз» перадаецца спалучэннем літар «ддз» – суддзя, стагоддзя, ладдзя. Гукі «ля-сё» ва ўласных імёнах Ілья, Ульяна, Касьян, Емельян, Ульян, Юльяна, Традзякоўскі і вытворных ад іх словах не падаўжаюцца. Ільіч, Ульянаўск і гэтак далей. Гук «л» не падаўжаецца паміж галоснымі ў формах дзеяслова ліць. Лью, выльеш, разальюсь і гэтак далей. Заўвага, этымалагічнае падаўжэнне ў запазычаных словах не перадаецца наогул. Тонна, група, калектыў, карэспандэнт і гэтак далей. Але, як заўсёды, ёсць выключэнне, якія вы павінны запомніць, як і заўвагу. Напрыклад, панна, бонна, донна, ванна, меца-сапранна і гэтак далей. Ну і таксама вытворныя ад іх словы. Вось гэтыя выключэнні, гэта заўвага і ўся папярэдняя тэорыя вельмі часта сустракаецца ў тэстах у першай А20, ад А1 да А20, і оно часта сустракаецца. Працягваем нашу працу на напісанне падвоеных зычных на стыку марфем. Напрыклад, калі стык марфемы прыстаўкай кораня, рассыпаць раз прыстаўка сып, корань. Корань і суфікс, суфікс і постфікс. У суфіксах прыметнікаў «нн» пішацца. На стыку ўтваральнай асновы і суфікса паміж галоснымі. Калі ўтваральная аснова заканчваецца на «н», а суфікс пачынаецца з гэтай жа літары. Напрыклад, айчынны, глыбінны. Калі аснова слова заканчваецца на «н», а суфікс пачынаецца зычнай «н». Напрыклад, ванны, пакой. Таксама калі утворены адназоўнікаў на «мя», іменны, імянны, племянны, страмянны, цемянны і гэтак далей. Але, як заўсёды, ёсць выключэнне, якое вы павінны запомніць. Палымяны. У суфіксах «енн», «энн», якія надаюць павелічальнае значэнне задуменны, свяшчэнны і гэтак далей. А таксама ў прыметніках з адносным значэннем мы пішам «нн». Заўвага, адна літара «н» пішацца ў суфіксах «ан», «ян», «ін», «ын», якія вы таксама павінны запомніць, таксама як і словы сцюдзёны і юны, якія вельмі часта сустракаюцца ў тэстах. У суфіксах дзеепрыметнікаў пішацца адна літара «н», адчынены, заведзены і гэтак далей. Працягваем працу на наступнай тэме нашай лекцыі. Гэта правапіс літар і, й. Літара і пішацца пасля прыставак між, звыш, пан, транс, контр, гіпер, супер. Напрыклад, міжінстытуцкі, звышымклівы і гэтак далей. У другой частцы складана скарочаных слоў. Педінстытут, педагагічны інстытут, палітінфармацыя, бортінжынер, аўтаінспекцыя. Літара «ы» пішацца пры спалучэнні прыставак аб, ад, над, пад, з, без, раз, уз, спад, перад, дэ, суд са словамі, што пачынаюцца з «і», сыграць, значыць і гэтак далей. Літара «й» пішацца пасля прыставак, што заканчваюцца на галосны, замест каранёвага ненаціскнога «і» у словах вытворных ад «ісці», «іграць імя», іначай і аднакаранёвых з імі. Зайсці, выйсці, прыйшоў, зайграць і гэтак далей. Таксама літара «й» пішацца ў словах займаць, наймаць, пераймаць і ўсіх вытворных ад іх. Заўвага, у астатніх выпадках каранёвы «і» пасля галосных захоўваецца. Заікацца, заінтрыгаваць, праінфармаваць, да імперыялістычны. Каранёвы «і» захоўваецца пасля галосных пад націскам, калі ўтварае склад. Заініць, заіскрыцца, выйграваць, прайграваць. Я вам даў вось гэту тэорыю на адным слайдзе, таму што вельмі часта сустракаецца правапіс літар і, й. Можа не адным заданнем, можа быць розныя варыяцыі задання. Напрыклад, дзе павінны вы ўставіць літару «і», дзе павінны ўставіць літару «ы»
дзе павінны ўставіць літару «е», або вы адзначце правільна напісаныя словы, або выберце няправільна напісаныя словы і гэтак далей. Працягваем працу на наступнай частцы нашай лекцыі, гэта правапіс спалучэнняў зычных, якія таксама вельмі часта сустракаюцца ў тэстах амаль кожны год. Пачнем з правапісу спалучэнняў зычных у корані слова. Пішацца ў корані слова, спалучаюцца зычныя. У іншамоўных уласных назвах і словах, утвораных ад іх, каранёвыя спалучэнні зычных захоўваюцца. Сартр, Фейхтвангер, Эйнштейн, Ван Гог, Венспілс, Волтава, Гальфстрым і гэтак далей. У спалучэнні «ДТ» на канцы іншамоўных слоў зычны «д» не вымаўляецца і не перадаецца на пісьме. Кронштадт, Рэмбрандт, Брандт, Гумбольдт. Наступны пункт – гэта правапіс спалучэнняў зычных на стыку прыстаўкі і кораня. Спалучэнню аднолькавых зычных на стыку прыстаўкі і кораня перадаецца падвойным напісаннем адпаведнай літары. Аддаць, бяззубы, бясстрашны, расстанне, разбраенне, рассаднік інфекцыі, напрыклад. Але як заўсёды ёсць выключэнне, якія вы павінны запомніць. Рассада, рассол, рассольнік, рассаднік – гэта месца вырошчвання рассады і вытворныя ад іх словы. Але калі рассаднік інфекцыі, мы пішам падвойнае «с». Спалучэнні літар СЧ, СШ, ЗЖ, ЗДЖ перадаюцца на пісьме нязменна. Счапляць, расчуліць, расчыніць вокны, але расчыніць цеста. Гэты момант я яшчэ раз вам пакажу, але счапляць, расчуліць, расчыніць вокны, расчоска, расшпілены, безжурботна зжаліць. Але ў словах ушчуваць, нішчымны, рошчаны, расчыніць цеста, ушчыкнуць вы павінны глядзець, як гэта павінна пісацца. І не вельмі часта, але сустракаліся, можа, нават не ў ЦТ, у нейкіх дапаможніках да падрыхтоўкі, для падрыхтоўкі да цэнтралізаванага тэсціравання. Прыклады: расчыніць вокны, расчыніць цеста. Вы павінны запомніць, што вокны расчыніць, цеста расчыніць. Гэта момант павінны запомніць, таму што ён можа сустрэцца ў тэсце. Калі прыстаўка заканчваецца на «с», а корань пачынаецца спалучэннем «шч», то на пісьме захоўваюцца ўсе гукі. Расчаміць, расшчодрыцца, або расшчадрыцца, расчапіць палена, расшчэплівацца і расшчапляцца, калі гэта наконт атамаў. Расшчэп, расшчэплена, расшчабятацца. Наступны пункт вялікі, і гэта правапіс спалучэнняў зычных на стыку кораня і суфікса. У беларускай мове спачатку скажу, што гэта асабліва не вельмі любімая тэма абітурыентаў, таму што зараз я вам раскажу пра ўсе гэтыя СТНы, усе гэтыя СК і спалучэнняў літар, напрыклад, пераход літар ТЦКЧ, напрыклад, літары ДТЗЗШ з суфіксальнымі буквамі і гэтак далей. Ну, пачнем, будзем глядзець. У беларускай мове назіраецца спрашчэнне ў вымаўленні некаторых спалучэнняў зычных шляхам выпадзення з іх складу аднаго гука. Гэта з'ява адлюстроўваецца на пісьме. Напрыклад, у рускай мове гэтыя гукі не вымаўляюцца, але, на жаль, на пісьме захоўваюцца. Не вымаўляюцца і не перадаюцца на пісьме каранёвыя зычныя перад суфіксальнай «н». Зычны тыў спалучэння сатана. Посны – пост. Капусны – капуста. Свіснуць – свіст. Напрыклад, у рускай мове было б капустны, постны, захоўвалась бы літара «т». У беларускай мове «т» выпадае. Гэтае спалучэнне не захоўваецца ў прыметніках, створаных ад запазычаных слоў з канцавым «ст». Баласны, кантрасны, кампосны, фарпосны. Гэта была як заўвага, таму яе запомніце. Таксама не вымаўляюцца і не перадаюцца на пісьме каранёвыя зычныя «д» і «т» у спалучэння «ЗДН», «РДН», «СТЛ». Праязны – праезд, міласэрдны – адсардэчны. Напрыклад, у рускай мове было б проездной,
але ў беларускай мове будзе праязны. Зычнае к г у спалучэнні з КН з ГН. Бліснуць, бліскаць. Бразнуць, бразгаць. Зычны ц на месцы этымалагічнага т ў спалучэння з цн, сцло. Абласны, вобласць. У рускай мове было б абластной. У беларускай мове абласны. Зычны л у спалучэння ЛНЦ, сонца, сонечны, соніка. Ну, я лічу, што вы ведаеце, што ў рускай мове солнце, у беларускай мове л выпадае. Спалучэнні каранёвых зычных з суфіксальнай с, СК на пісьме перадаюцца па-рознаму. Каранёвая д перадаецца нязменна. Гарадскі, заводскі, грамадства і гэтак далей. Каранёвыя с, ж, ш і гх, якія чаргуюцца з жш, перадаюцца літарай с. Беларускі, палескі, мноства і гэтак далей. У прыметніках, утвораных ад геаграфічных назваў, каранёвыя з ш, а таксама гх, якія чаргуюцца з ш і ж, на пісьме захоўваюцца. Каўказскі, белавежскі, пражскі і гэтак далей. Але словы заможжа, заможскі, запарожжа, запорожскі пішуцца адпаведна слайду. Каранёвыя ТЦКЧ перадаюцца літарай Ц. Дрысвяты, дрысвяцкі, кравец, кравецкі, казак, казацкі і гэтак далей. У запазычаных словах неславянскага паходжання спалучэнне каранёвай К, суфіксальнай С на пісьме перадаецца нязменна. Таджикскі і гэтак далей. Але хельсінкі, хельсінскі пішацца адпаведна слайду. Спалучэнне зычных СК, СТ, СЦ да канцы кораня могуць чаргавацца са ШЧ. Ласка, лашчыць, тоўсты, таўшчыня, хрысціць, хрышчоны. Спалучэнне каранёвых ДТЗС, Ж, суфіксальнай Ч перадаюцца нязменна. Наладчык, апаратчык і гэтак далей. Спалучэнне каранёвай К з суфіксальнай Ч перадаюцца спалучэннем падвойнай Ч. Случана і гэтак далей. Каранёвыя зычныя перад К, якія чаргуюцца з Ц, перадаюцца нязменна. Навокла ДЦ, у печчы Ц і гэтак далей. На стыку кораня і суфікса, як і на стыку прыстаўкі кораня, можа ўзнікаць марфалагічнае падваенне зычных, якое перадаецца на пісьме. Каменны, коннік. Вельмі тут шмат пунктаў, але вы павінны іх разабраць, таму што гэтых заданні таксама вельмі часта сустракаюцца ў тэстах, на якіх можна заваліцца. Гэта можуць быць і адзначце правільна напісаныя словы, гэта можа быць і вызначце слова, дзе павінна пісацца нейкая літара, або падваенне, якое падаўжэнне выбраць. Варыяцый шмат, але гэтыя словы і гэтыя прыклады ў тэстах сустракаюцца амаль кожны год. Я вам даў усю асноўную інфармацыю па гэтай тэме. Тэма, здаецца, вялікая, але на самой справе, калі паглядзець больш падрабязней, больш углублена, то нічога страшнага няма. З вамі быў канал Падрыхтоўка да ЦТ. Поспехаў вам, мне будзе вельмі прыемна, калі вы націснеце лайк, калі вы націснеце кнопку падпісацца і калі вы аставіце камент, мне будзе гэта вельмі прыемна. Задавайце свае пытанні. З вамі быў канал Падрыхтоўка да ЦТ. Усім добрага настрою і добрага дня.